Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. О, Топа, ты уже тут. Привітання. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Топа, нешта я не зрозуміла. Що ти сказав? Гэта ти так повітався? Топа, ти що захворав? Що ти увесь час тільки позяхаєш, стогнеш, ти вохкаєш? Може, треба викликати доктора? Дик я зараз хутенько збігаю. Ой. Стой, Янка. Не треба нікуди бігти. Я здоровий. Упевнений? Ой. А розмовляєш ніяк дивно. Може, все ж збігаю, покличу когось з дорослих. Мені не складано. Кажу тобі, не треба нікуди бігти. Ой, що ти сьогодні нейкая метусливая. Я? Да я якраз звичайна. А ось ти, Топа, ніякі незвикли. Не такі, як завсюди. Да я так само звичайне. Звичайне, кажеш? Тоді давай вітайся з глядачами і будемо гуляти. Може, на випередки побігаємо? Бегать? Ага. Не-не-не, бегать я докладно. Ой-ой-ой, не хочу. А що хочеш робити? Ничего. Хочу просто сидеть и в одну кропку глядеть. Я зрозуміла. Ну, что ты там зразумела? Топа, думаю, тебе хтось зачаровал, як у казці про снежную королеву. Пам'ятаєте, сябры? Гэтая злая зимовая чараўніца хлопчика Кая заморозила. Ператварила яго сэрца, у кавалак лёду. Зачараваны Кай і размаўляў так павольна, як Топа зараз. Да нет. Топа, не спрачайся. Я ж бачу, што ты быццам заморожены. Ой. Так, зараз буду цябе адаграваць. Прынясу цёплую коўдру. А лепш дзве. І яшчэ... дзе ляжыць твоя цёплая куртачка? Я і яе прынясу. Яна, не трэба нічога несці, бо я не грэцца, не апранацца, не хочу. А што хочаш? Ой, нічога не хочу. Добрый вечер усім. О, прывітанне, Тимофей. Толькі вечар. Ой, зусім нядобры. О, чаму гэта Яна? Наш герой, значыцца, спіць. Топа? Не, ён не спіць. Яго снежная каралева зачаравала. А чаму ты так вырашыла, Яначка? Як, чаму? Топа, калі я прыйшла, не павітаўся. Увогуле ледзь размаўляў. І гуляць не захацеў. Збіраўся проста сядзець, і адну кропку глядзець. Яна, не хвалюйся. Ніхто нашага Топу не зачароўваў. А што з ім тады здарылася? Ён захварэў? І не захварэў наш герой ніколечкі. Ён абсалютна здаровы, толькі не вельмі выхаваны мядзведзік. Нічога не разумею. Чаму ты, Тимофей, называеш Топу то героем, то нявыхаваным? А вось мы зараз яго разбудзім, і ён сам нам усё растлумачыць. Топа! Топа! Прачынайся хутенька, а? Что? Где? Ну што, герой, крыху адпачыў? Давай расказвай, чым увесь вечар займаўся? Тимыч, Ага. можа, не трэба? Яшчэ як трэба. Ты вось сяброўку напалохаў і нашых гледачоў таксама. Так, напалохаў. Вырашылі, што цябе зачаравалі. Ой, а на самой справе я проводил эксперимент.
експеримент. Ого, серйозний? Яшчэ які? Навуковы. А, дык гэта, оказывается, быў эксперымент. Ну, вядома, я вырашыў праверыць, ці змагу размаўляць на мове сабак. Ого, цікавая ідэя. Ну, прасцей кажучы, наш Топа адправіўся дражніць чатырохлапых. Ой, ды не дражніў я іх. А што ты рабіў? Я пытаўся ў сабак, як іх справы. На іх мове? І як ты лічыш гэта гучыць? Ну, прыкладна так. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. І што? Зразумелі цябе сабакі? Думаю, не зразумелі. Яны чамусьці пачалі на мяне крычаць па-сабачы і моцна сварыцца. Чамусьці? Ну-ну. Адзін невялікі, але, відаць, даволі злосны сабака падбег да мяне і ўвогуле збіраўся Ой, укусіць. Думаю, ён усё ж вырашыў, што ты дражнішся. Напэўна, гэты пёс мяне паўгадзіны па вуліцы ганяў. Я ледзь ад яго ўцёк і сюды прыбег. Так стаміўся, што нават размаўляць не мог. Не тое, што рухацца. А, дык вось чаму ты сядзеў быццам зачараваны. А мне дзеці ў двары з падрабязнасцямі расказалі, як наш Топа спачатку розных сабак дражніў, а потым усталёўваў рэкорды хуткасці, калі ўцякаў. Топа, ну хіба так можна было рабіць? Ні ў якім разе, ні для якіх эксперыментаў нельга дражніць сабак. Ні тых, у каго ёсць гаспадары, ні тым больш бяздомных. Бо сабакі могуць напалохаць? Правільна, Яначка. Знаёміцца на вуліцы з пухнатымі гадаванцамі можна толькі з дазволу гаспадароў. А калі сабачка бегае па вуліцы адзін, да яго таксама нельга падысці і пагладзіць. Ой, мне гэтага заўсёды так хочацца. Вы ж ведаеце, я даўно мару пра шчаня. Ой. Ні ў якім разе нельга нават падыходзіць да сабак, якія самі гуляюць па вуліцы. А што трэба рабіць, калі ўбачыш такога сабаку? Уцякаць? І ўцякаць ні ў якім разе нельга. Топа ад страху такім рэкардсменам стаў, і ў яго гэта сёння атрымалася. Ага, мне пашанцавала. А бяздомных сабак трэба абысці далёка, наколькі гэта магчыма. Ну што, эксперыментатар, усё запомніў? Ну, здаецца, усё. Ну, спадзяюся, і дзеці на тваім прыкладзе ўсё зразумелі. Добра, Топа, што ўсё скончылася без наступстваў. Правільна. Толькі дзеці ў двары з Топы пасмяяліся. Ну, няхай смяюцца. А я вырасту і ўсё роўна навучуся размаўляць на сабачай мове. Значыць, ты станеш сусветна вядомым вучоным біёлагам. Стану! О! А зараз я настолькі адпачыў, што, здаецца, магу мульцік паглядзець. Чаму не? Мультфільм, сябры. Гаў. Цікава, а сабакі сны бачаць? Ну вось Топа вырасце, навучыцца з імі размаўляць і абавязкова даведаецца. І даведаюся, не сумнявайцеся. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Тварыкі мыем, зубкі чысцім. І адпраўляемся ў ложачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-баю,
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.